Ну что, тепер починає річ. Так, да. Як його звати? Олесь, так, Собры, вы ведаете, что мы сегодня собрались не только из нагоды того, что мы только писали, Олесь, сегодня мы отзначаем юбилей нашего старшини. Вот, старшини Сподара Миколая. Будь ласка. Прошу всіх вас долучитися до віншування. Коли хто має особисто жадання повіншувати, хто має вірші, хто пісні, хто що, хто подарунки. Коли ласка, віншуйте нашого юбіляра. Дорогого нашого любимого юбіляра. Коли ласка. З вашого дозволу, пробачте, що я тут уже мов перший відшкавався. Все правильно, намісник, правая рука. Ну, Микола, ми тебе щиро віншуємо. Чудовна дата, чудовно виглядаєш. Ось, каб і надалей так було, все. Ну, а все остальне, я думаю, я скажу уже поетичними радками. Месяц соковик такий веселий, святи, кветки, сонце і завея. З народженням, довгий год, Микола, щастя, настрою, з юбілеєм. Дом ваш на зелений битцем в остров, а вороти кожний позайздростить. Але все дається так непросто. Бачать гэта і родня, і гості. Хай усе у вас буде так, як треба, внуки радують, нехай і діти. Хай сприяють вам і Бог, і небо, будьте найщасливішими на світі. Каб було все солодко і мило, каб родили груші і черешні, молиться хай за тебе Людмила, ну а часом і за нас, за грешних. Каб годы не пролетали шпарка, каб копала грошей вам і слави, каб не назаляла господарка, і прибыток быў ад гэтай справы. Быў на працы ты з начальством роўным, хоць на працы гэта не ў палаце, быў шмат год канструктарам цудоўным, і цяпер ты навыкаў не страціў. Трошкі саступіў асноўнай тэме, хоць без працы не жывеш і дня, ты цяпер галоўны ў ТБМе, ты ў нас сапраўдны старшыня. Ты зусім не гонішся за славай, але ў цябе народ паверыў, добра знаеш і вядзеш ты справы, офіс у парадку і паперы, і вясною, дружнай, вясёлай, рупным клопатам напоўніш дні. Шчасця табе, доўгі год, Мікола, радасці, добра і цеплыні, каб настрой цудоўны не пакінуў, сонца каб смяялася на ўсходзе, і каб тут, у офісе ў Русінах, адзначалі мы твае стагоддзе. Что ты дневик, вы такие белорусские. На сапраўднай скуры. Сапраўднай скуры, и ручка отповедная там с орнаментом белорусским. Осадка, як он Осадка, каже. так. Осадка. Вы любите все записывать, будете записывать сюда самые такие, ну, вартые мероприемства, думки свои некие. Поэтому... Касьянович хоче одразу так само вийти сразу. А хоче капоти спокійно сидіти. А то напився, подивився книжки. Хвилиночку, еще тут вот, так само, коли было стояние у Куропатах, там присутничал такий Барт. Анатолий Подласевич, не ведаю, ведаете вы ці ні. Ось это вам адмыслова, і він підписав эту книжку для товариства. Ось така річ. Ну, это было ранее. Ім'я Віктора Сириці. Так. На Куропатській варті з великою удячністю за вашу позицію від оборонців. Так що це для Это всіх. вельми историчная такая книжка. Анатолій Кубасевич, 13 днів. Дали ласка, вы такие. Зборник Ну духовных что, Олесь Касьянович, это наш ветеран, мэтр Сябра Союза белорусских Так само письменников. рисую и задаю налепшего. Как уже, хотя ты не женщина, все равно поцелуешь. Ніколи таких віршів і поцілунків я не отримав. Таких людей. І про ваше трохи життя, трохи нечто я склав сьогодні учився. Про життєві відзнаки у нас. Життя у кожного з нас черновик. Хто за це поставить відзнаки? Собі ставить ти їх не привик. І суддя не поставить ніякий. Раз ми маємо на тижні 7 днів, то для всіх у тебе шмат занятків. І тому ти такий молодьон, бо прожив усього 70 років. Не злічить на сосенці іголки, не злічить і твоє нам годи, шмат їх буде у тебе, у Миколки. Дик живі довго, як молодий.
І табе, веру, сёмага неба Усявышні гадоўшча падкіне. Пасля вскрыкнеш ты сціпля. Не трэба, бо мне цвёрда ўжо і намякіне. Ты жывеш сёння тут, не ў Парыжы, ты яшчэ не з бародкай казлінай, і таму свае новыя лыжы навастрыў сёння аж у русіны. Ты прыехаў з вялізнаю торбай і сказаў мне вясёла і ўпарта: як не п'еш, то па крышачку сёрбай з маёй поўнай гасціннай кварты. Я нюхнуў адно і весялею, і настроіўся ўжо на рулады. Ты бадзёрым прыйшоў к юбілею, і я рад за цябе, вельмі рады. Аб радзіме любімай ты марыш, і прытым сёння больш, чым учора. Ты для роднай мовы таварыш, і вядома ж, і шчыт, і апора. Ты радзіўся к жаночаму дню, падарункам для мамы і жонкі. І аб тым я пяю, гаманю на прасторах радзімай старонкі. У нас свята сягоння двайное, і таму весялімся, пяём, ухваляем і Бога, і Ноя, што дасюль так рупліва жывём. Ды і сам ты на вулцы зялёнай, што ў радні светлафораву воку. Ды хай доля твоя будзе плённай, з ёй жыві і далей без папроку, без хвароб і без цяжкай нуды. Застаецца хай сонейка светкай, што заўжды ты душой малады, параўнальны з невянучай кветкай. А это будут такие верши, отрывать в житті. Але ён уже спыніўся. Там ще було, я бачила. За гэта варта выпіць. Поэма.